Дзядулечка Добрадзей. Ой. Салют, сябры. Ой, прабачце, зачытаўся. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Добрый вечер, буслічак. Дзядулечка Добрадзей, вы мне дапаможаце? Ой, вядома, дапамагу. А што здарылася, маленькі? Я хочу стаць лепшым сябрам. О, і для каго? Напрыклад, для вас, для Топы, для Яны, ды для ўсіх, з кім я сябрую зараз. І пасябрую яшчэ. Карацей, я вырашыў стаць лепшым сябрам і для малых, і для дарослых. Ну, а мне здаецца, што ты і так умееш выдатна сябраваць. Не, О. я так не думаю, бо час ад часу сябры на мяне крыўдзяцца. І за што? Ну, у мяне не заўсёды атрымліваецца быць вясёлым. Ну, а як же інакш? Мы ж усе жывыя, нам бывае і сумна, і балюча. А яшчэ я даволі часта крыўджуся. То і гэта не праблема. Мяне, шчыра кажучы, вельмі проста таксама пакрыўдзіць. Вас? Мяне? Вось дык ну. Вы такі дарослы і таксама можаце пакрыўдзіцца? Буслік, адкрыю табе сакрэт. Калі людзі сталеюць, яны набіраюцца розуму, набываюць шмат ведаў і жыццёвага вопыту. Ну, гэта зразумела. Але недзе глыбока у кожным дарослым хаваецца маленькае дзіця, якое і крыўдзіцца, і сумняваецца, і перажывае нават без сур'ёзных прычын. Дзядулечка, Ага. і ў вас унутры жыве дзіця. Абавязкова. Такі маленькі, не вельмі упэўнены, але добры і чулы хлопчык. Ён, дарэчы, мне кагосьці нагадвае. Можа, мяне? Менавіта. Здорава! Але чаму вы ніколі не выпускаеце свайго малога пагуляць разам з намі? Я гэта не выпускаю. Калі я гуляю з вами, хаджу на рыбалку, плёскаюся ў рэчцы, ці смачным частуюся, ды яшчэ шмат чаго мы з маім малым разам з дзеткамі робім з задавальненнем. Во, я нешта такое падазраваў. Ага. Калі вы замест таго, каб сварыцца, дурэлі разам з намі. Так. А ў гэты момант адчуваў, што побач не дзядуля, а хлопчык, такі, як і мы, з Топам. Які ты назіральны, буслічак, малайчына, убачыў майго малога. Дзядуля, а можа, вы нас малых так добра разумееце менавіта таму, што вы самі крыху дарослы, а крыху і не? Можа і так. А, тады атрымліваецца не вельмі добра. А што такое? У кожным дарослым жыве малы, так? Ну так і ёсць. Але ні ў адным малым не можа быць схаваны дарослы, бо мы яшчэ дарослымі не былі. Як же нам тады ведаць, чаго дарослыя ад нас чакаюць? О, гэта вельмі проста, буслік. Малым трэба час ад часу паставіць сябе на месца дарослага. А, гэта значыць, нам трэба з вамі перасесці. Зараз я сяду на крэсла. Буслік, перасаджвацца зусім не абавязкова. А што абавязкова? Паспрабаваць уявіць, што адчуваюць дарослыя, калі вы, напрыклад, шкодзіце ці капрызіце. Гэта складана. А ніхто і не гаворыць, што это проста. Паводзіць сябе так, каб нікому не было непрыемна, это цэлая навука. І дзе ёй можна навучыцца? Уся справа ў тым, што нідзе, ні ў садках, ні ў школах, ні нават у акадэміі гэтаму не вучаць. Ой, а што ж тады рабіць? Назіраць, запамінаць, спыняцца на хвіліначку, каб паглядзець на сябе збоку. Так, назіраць і запамінаць гэта я люблю. Ага. Глядзець на сябе збоку патрэніруюся. Малайчына, а яшчэ абавязкова слухаць і чытаць кніжкі, глядзець на тое, як іншыя паводзяць і не паўтараць чужых памылак. А вось гэта мне падабаецца. Значыцца, калі Топа ці нейкі іншы хлопчык нашкодзіў і дарослыя на яго злуюцца, У наступны раз так рабіць не трэба, бо ты ўжо ведаеш, што гэта не спадабаецца дарослым. ой, гэта ўсё так складана. А можна проста жыць, як хочацца.
свариться, мириться і ніяким правилам не вчиться. Ну, можна і так, буслік. Але пакуль ти вырастеш дарослым, наб'єш шмат гузакоў і ў пераносным, і ў прамым сэнсе. Ой, не, гузакі я не люблю. Калі рабіць толькі тое, што хочаш, можна аднойчы застацца ў адзіноце. Ой, не, мне гэта не падыходзіць. Тады я пастараюся ўсё запомніць, пра што вы гаварылі, і ні на што не забывацца. Вось і добра. Але вам прыйдзецца ўсё паўтарыць спачатку і адказаць на мае пытанні. А я гэта з задавальненнем зараблю, але не зараз. Чаму? А таму, што нашы гледачы ўжо даўно чакаюць мультфільм. Глядзім мультфільм. А зараз, як ты лічыш, буслік, што трэба зрабіць, каб мне было прыемна, а табе карысна? Мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Малайчына, добрай ночы, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая далекий, сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.